Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наши эфиры са студыі Еўрарадыё. Будзем абмяркоўваць, як звычайна, падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сёння у нас у гасцях палітычны аглядальнік, аналітык Віталь Цыганкоў. Вітаю, Віталь. Прывітанне. Віталь, ужо фактычна шмат хто выказаўся на тэму вось гэтых незразумелых інфармацыйных пікіровак паміж Мінскам і Масквой. Тым не менш, ўсё ж таки працяг гэтага ёсць, і хацелася б ўсё ж таки абмеркаваць, што за гэтым стаіць, таму што можна сказаць, што пуставы там выдаў там нейкую там тэзу, потым спрабавалі гэта змякчыць, але вось зараз выступае ізноўку Шпакоўскі, які ў чарговы раз ужо, безумоўна, без такіх намёкаў на розныя там ботаксы і бункеры, але заяўляе пра тое, што Лукашенко адзіны прэзідэнт, які не на словах, а справай змагаецца з ковідам. Маўляў, ніхто ж болей, паглядзіце наўкол, там на ўсход, на захад, ніхто. Што за гэтым стаіць? Ці сапраўды гэта інфармацыйная вайна, ці гэта, вось такі энтузіазм добраахвотаў? Перш за ўсё, зраблю такую рэмарку, што вось в адрозненне, можа быць, ад іншых, скажем, калегаў па такому каментатарскаму аглядальніцкаму цеху, я страшна не люблю чытаць ці слухаць всю гэтую, то, што мы называем афіцыйную прапаганду. Некаторыя просто маюць нейкія такія мазахісцкія, як мне здаецца, схільнасці все это чытаць, абмяркоўваць. Я толькі в крайнім выпадку, і зараз якраз той самы выпадак, калі хаця бы там на 15, 20, 40 секунд прыйшлося нырнуць у гэтую субстанцыю, дзеля прафесіі, вось там, дзеля ратавання, кажуць, людзей, можна нырнуць і в такія субстанцыі. І паглядзець гэты, невялікі гэты кліп этого пуставого прапагандыста, які пачаў всю гэту історыю. Зразумела, што ўсё гэта не выпадкова, все это не агаворка, і што бы яны там не гаварылі, но паняцці... Это не спроба вось так падначаленага дагадзіць начальніку. Думаю, не. Калі пра бункер і пра ботакс, гэта ніякіх асацыяцый з іншымі лідарамі сусветнымі, тым больш на постсавецкай прасторы не было. Беларусь даволі актыўна, на жаль, можа быць, яна уцягнута ў расійскую інфармацыйную прастору, і там паняцце ботакс гэта звязана толькі з Пуцінам. Вось ніякага іншага лідара нельга вспомніць, каб нават былі такія паведамленні, ці каб ужо не было такой трывалай, можна сказаць, мінушкі асацыяцыі. А бункер это, тут можна пра іншых казаць, але тым не менш, конечно, таксама паводзіны Пуціна падчас пандэміі ковіда, яны таксама звязаны са словам бункер, адкуль ён і вёл свае там шматлікія сустрэчы, віртуальнай канферэнцыі. Так што ясна, што гэта быў такі напад, ясна, што гэта был удар, і ясна, што яны так зрабілі, каб гэта не прайшло незаўважаным. Мне падаецца, вось, в выпадку можна там нешта сцерці, а тут, просто сталі апраўдвацца. Это мне нагадвае, як Александр Лукашенко, калі сказал свае вядомыя словы пра Гітлера, потым ён літаральна праз там некалькі дзён, тады яшчэ 90-е была прэса, магла падысці да яго на любым там мерапрыемстве, і незалежныя прэсы, і спыталі там: вы же сказали, не все кепское было при Гитлере там. И он, да, сказал, и народил новую фразу. Идиот был самый настоящий, але ж побудовал такую державу, при якой был парадок. 2 разы нават сказал. А потым уже праз год, 2-3 ён уже, памятаеце, сказал, фальшивка зробленая в Польше, и такие все гэты умоўныя Шпаковскія, Шевцовы стали говорить, что он вогуле этого не говорил ніколі. Вось, так что не ведаю, які лёс чакае гэтай, гэта не такая уж глыбокая заява, але сэнс, безумоўна, быў. Сэнс был нанесці прапагандысцкі удар по Крымлю, агрызнуцца. Чаму? Відавочна, што нас чакае, як мне падаецца, чарговае адкладанне падпісання тых самых дакументаў, якія ўжо і назвы памянялі, называліся дарожныя мапы, потым сталі называцца саюзныя праграмы, і якія нібыта ўрачыста
при фанфарах было объявлено, что домовились подписать, это было в верасні, вось, там перанесли як бы подписание, чтобы не подписать одразу тады, калі вы домовились. Нет, они сказали, мы урочисто подпишем на союзнай гэтай нарадзе, вось, союзнай кераўніцтва союзнай державы, але зараз так выглядае, что вот до гэтага там лістапада прызначана зноў-таки засталося нешмат, і калі ацэньваць гэта, ну, з пункту гледжання рацыянальнага, то гэты вот прапагандысцкі удар, канешне, мае на мэце, ну, вот такая падрыхтоўка артылерыйская перед гэтым падпісаннем, то бок стварыць адпаведную атмасферу. То есть атрымліваецца гэта ўсё у один такі лагічны ланцужок кладзецца наезд на камсамольскую правду, затрыманне журналіста камсамольскай правды, ну все ж таки хай і ў Беларусі зарэгістраваная, але по вялікаму рахунку расійская СМІ, і вось это вот табе кпіна адна, праглынули, праглынули, наце вам яшчэ. Ну я б нават сказал, гэта не ланцужок, а гэта паслядоўнасць. Вот калі людзі іграюць там камп'ютарнай гульні, нейкі першы ўзровень не прайшоў, ну, пачынаешься спачатку, проиграл, да? А тут першы ўзровень прайшоў, ты уже на другім ўзроўні з нейкімі бонусамі, з нейкімі дасяжэннямі, ці шмат ачкоў. І ты думаешь, о, трэба прайсці гэты другі ўзровень. Тебе уже много там, что там, не ведаю, мечы, очки, вось, нейкі золото там заваёвано. Вот это гісторыя з камсамольскай правды, гэта было то, что, як вы правильно сказали, праглынули, і Менск адчуў, ага, ну, можно ісці далей. На наступны ўзровень. Раз яны з'елі, праглынули, не стали в позу, хотя спачатку нібыта стали, ну ненадолго, на день-два. Москва такая крутая и злобная, на позу становится недолго. 1, 2, 3 дні, а потом соступаю, в всяком разе в адносінах з Лукашенко. И тут официально Минск вырашил, ну да, праглынули, з'ели, давайте пойдем далей. Зараз замахнемся на... не на Шекспира, так сказать, замахнемся на нашего, а на нашего Путина. Притым, ну, ясно, что не Лукашенко это будет говорить. До речі, ён і можа в самом крайнім выпадку, але, напэўна, не в цяперашняй ситуации. Мы памятаем, что ранейшыя гады ён мог и про Путина говорить, я уж не кажу, як ён про Ельцина выказывался, але сэнс тым, что зараз, да, дали вот гэтым таким шаўкам, як это принцип, так сказать, спачатку с молодшим братиком, то есть наши пропагандысты, вось, але відавочна, паўтаруся, что гэта вось другі ўзровень, другі удар, и гэта, калі стратэгічна уже ацэньваць ситуацию, показывая, что, ну, Лукашенко, то, что называется в адносінах з Россией, трошки больше, так сказать, ну, нахабнічае, як сказать. Ён быў, калі праглядзець гісторыю пасля выбараў 2020 года, першая вераснёўская сустрэча, памятаем гэты яго нават поза, это такая, значит, васальна падпарадкаваная, і з кожнай сустрэчай з Путіным ён все больш як бы смелее. Вось, і падчас сустрэчы там уже пра канстытуцыйную рэформу ці транзіт улады не вспоминаюць, і внутры Беларусі вот ён ужо лічыць, што гэтую залежнасць, якую ён патрапіў выніку падзеяў 2020 году ад Москвы, і хоць ён сам, так сказать, адбіваецца, но відавочна ён сам про это часто гаворыць, про тое, што ему баліць. Нават калі вы за язык не цягнуць, он про это гаворыць, вот там некаторыя, як он там называе, збеглыя, свядомыя, кажуць, што я там под Москвой зараз, што я падпарадкаваны, вось, што это все туфта, і вот он... акрамя слова, нейкімі дзеяннямі хоча казаць, што это туфта, што ён не такі ўжо нахілены і залежны, як все это канстатавалі ў выніку падзеяў 2020 года, хоча зараз паказаць, што на самой справе вось мы таксама умеем. Ну і лагічна тады атрымліваецца меркаваць, што асноўная мэта ўсяго гэтага, так бы мовіць, набросу, гэта, ну, как бы падрыхтаваць да таго, што ну, хутчэй за ўсё Россию, Москву, до того, что 4 числа листопада нічога подписано не будзе. Думаю, да. Думаю, ну, мэта як бы это больш такая, ну, может быть, и не самая выканальная. Во всяком разе, заўсёды мэта ставіцца одна там больш далёкая, стратэгічная, а другая больш канкрэтная. То бок, калі далёкай вот адкласці это падпісанне чарговы раз не ўдасца дасягнуць, то хаця бы стварыць такі фон, пры якім падчас гэтага падпісання, ну, як стварыць такі фон? Выклікаць Москву на нейкую адваротную рэзкую рэакцыю, каб Москва психанула. Вось. Што там гаварыць там пра нейкую, там, не веду, Россию? Трэба канкрэтна нешта про Путина сказать, вот Москва психане, ему докладуть, вот и он психане, что-то там сам сорве, и сказать, вот это ж Москва сорвала. Ясно, что такой ситуацыі, якой апынулся, паўтарымся, Лукашенко пасля 20-го, ён, калі все это давал абяцанне, калі все это там, все уже подписали, все уже ідзе, вось, ён не может сказать, что а мы не будем подписывать. Ему хочется зрабіць так, каб это не подписали з-за Москвы. Вось, ён разумее, что подписание гэта працяг гэтай
ну, залежнасць яго не то, што он там клапоціцца пра беларускі суверэнітэт, ён клапоціцца пра незалежнасць сваіх дзеянняў, якія, безумоўна, абмяжоўваюцца ў выніку гэтых падпісанняў, калі Масква там будзе, калі там узгаднення, ёсць уніфікацыя, в тым ліку такіх нібыта толькі эканамічных рэчаў, но самой справа вельмі сур'ёзных, як падатковыя рэчы, адміністратыўны комплекс гэтый, ён не такі і просты. Конечно, все жыццё стратэгія, ну, у Мінску няма стратэгіі, у Мінску пераважна тактыка, ноч перажыць дзень. Вот тактыка Мінска было адкладваць, калі падпісалі, не выконваць. Гэта так бывала, памятаеце, калі Лукашенко яшчэ перад 10-м годам доўга адкладваў падпісанне гэтага Еўразійскага эканамічнага саюза. І нагадаю нашим гледачам, конечно, акрамя там палітолагаў, гэта фактычна не ўсе могуць памятаць, што літаральна за пару тыдняў, нават дзён 10 да выбараў 19 снежня 10 года ён прыехаў в Москву на фоне всіх гэтых росных бацькаў, на фоне такой інфармацыйнай вайны паміж афіцыйным Мінскам і Москвой. Ён прыехаў в Москву і дамовіўся з Крымлём, што падпіша гэтае пагадненне аб вступленні Беларусі в этот еўразійскі эканамічны звяз. Літаральна да выбора, і потым адбылася плошча, то бок это была адмашка фактычна, можна рабіць разгром плошчы, сажаць кандыдатаў, згарнулася усялякая лібералізацыя захадам, і ён вымушаны был падпісаць вот такі абмен. Вы нас не звернеце ўвагу на то, што мы зробім на плошчы, нас падтрымаеце, прызнаеце выбары, а я падпішу гэтую. А зараз наадварот, спачатку адбыліся выбары, і Москва падтрымала и сказала, ну в отказ ты же нам вот теперь по гроб жыцця обязан. И он, да, конечно, обязан, все подпишу, ясно, интеграция, братские народы, все такое. И потом уже трошки вот смело пачинает этого адыходзіць, но вот як это зрабіць, не заўсёды ему это лёгка. Тым не менш, калі прыгадаць, што першы пра вось гэтыя саюзныя праграмы, ці як тады называлася, дарожныя мапы, загаварыў свой час Медведзеў. То есть гэта была ініцыятыва России. России гэта трэба, каб было гэта паглыбленне інтэграцыі, там мэты могуць быць розныя, ад там чарговай там электаральнай, я не ведаю, там перамогі, там ці як там сказаць, што вот на публіку для расіян гэта ўсё прыпаднесці, там чарговая перамога Пуціна па аб'яднанню земель рускіх, все што заўгодна можна сказаць. І калі гэта ім трэба, яны могуць не звярнуць увагу, і фактычна ось адразу по гарачых слядах там было некалькі публікацый у расійскіх СМІ, але потым што панядзелак, што аўторак, неяк вот асаблівага працягу рэакцыі не было. Ось вот хай сабе, можа быць, у Крамлі і пакрыўдзіліся, але разумеючы, што гэта трэба ім падпісанне, зрабілі выгляд, што все норм, так мы праглынули, і што? Правильно вы говорите. Яны поставили перед таким выбором, у іх задача подписывай. У іх задача стратэгічная, таму яны і не звяртаюць, сцяўшы зубы, не звяртаюць увагу на всякие такие выбрыкі, інцыдэнты ад камсамольскай правды, да што б там яшчэ не было, вось да гэтых бункеров і ботаксов, таму што галоўна стратэгічна дабіцца гэтага, і яны да гэтага ідуць. Ясна, што ультыматум Медведева пачаўся, і там нават, памятаеце, быў Бабіч пасол, который, так сказать, Мінск так зацята тады змагаўся, каб яго выдаліць, бо ён такі был інтэгратар, вось, і калі яго все-таки, ну, умовно скажем, выгналі, замянілі, вось, то беларуская незалежнасць супольнасці, ну, участкі, скажем, была такая лесняя эйфарыя, вот, адбіліся зноў ад маскалёў, але я памятаю, тады пісаў такі тэкст пра тое, што не, Москва гэта, так сказать, за кожны, как говорил Остап Бендер, скормлены вам вітамін, я запатрабую 1000 розных паслугаў. Вось, так што ў дадзеным выпадку Москва якраз сыходзіла са стратэгіі. Добра, мы адсунем Бабіча, раз вам так хочацца, але мы не зменім стратэгію. Вось, менавіта стратэгія так па інтэграцыі, просто што, як бы сказаць, у мяне ёсць такое, ну, в большасці, можа быць, аналітыкаў, з якімі я згодны, меркаванне, што, ну, няма ў Москвы такой стратэгіі, ну, як бы інтэграцыі канчатковай з пункту гледжання, што там Беларусь знікне як незалежная дзяржава. У іх стратэгія як мага больш захапіць пазіцый. Гэтат чырвона-зялёны там сцяг хай застаецца, там Лукашенко, які будзе называць кіраўніком Беларусі, хай застаецца. Галоўнае так забяспечыць інтарэсы Расіі стратэгічным, перш за ўсё ваенным, ну і
калі можна і в эканамічным сэнсе і в структурным маецца на ўвазе все эти шматлікія інтэграцыйныя установы, аб'яднання, якія Беларусь уваходзіць, вот, каб, ну, умоўна скажем, Беларусь была в зоне сферы інтарэсаў, просто в сферы ўплыву России, нават пры любым іншым кіраўніцтве, так як мага больш, ну, тым ліку вот патрабаванні пра ваенную базу, ці вот гэтыя зараз вучэбныя цэнтры, якія дэ-факта спецыялісты спрачаюцца, ці можна ўжо фактычна называць ваеннай базай, которые вось Россия ўжо паставіла ў 21 годзе. Учебные центры, ну, в принципе, то же самое, можно сказать. А базы нема, да, зато вот базу мы не дозволили. Хотя учебные центры, потым, ну, нейкае супольнае кіраўніцтва, ну, беларусы давно, беларуская военная армия, беларускае войска, оно де-факто, як бы в выпадку объявления там военных дзеянняў з'яўляецца групоўкай в складзе агульнай расійска-беларускай армии. Яна як бы в мирный час незалежная, а военный час паводле всіх там падпісаных пагадненняў яна просто одна з груповак. А умоўна скажем, Россия то, што можа з кімсьці пачаць вайну, гэта, скажем, не нулевая верагоднасць, як мінімум. Гэта больш, чым нулевая. Віталь, наши гледачы просяць пракаментаваць апытанку ад ВЦИОМа. Вот мяне больш цікавіць, можа быть, пройдзешся па лічбах, якія там былі агучаныя калетаць, але мне больш цікавіць мэта гэтага нібыта выпадковага зліва. Ну, перш за все я скажу, что такие, ну, я б сказал, амаль ніводная лічба мяне не здзівіла. Так я уяўлял беларускія, ну, скажем, масавыя меркаванні прыблізна як там было. Таму калі там кажуць пра зліў ці не зліў, фейк ці не фейк, то большасць гэтых лічбаў мне падаюцца абсалютна, ну, в развіцці беларускай грамадскай свядомасці, вось, социалагічных ранейшых дадзеных. Справа тым, што даволі, не то што там пастаянна, но даволі перыядычна расійскія сацыолагі робяць апытанні па Беларусі, і яны проста кладуцца на стол Пуціну. І калі там Лукашенко, ну, ён жа вот раблю отхиление, потом, коли раптом я не вернусь, у меня дальше бы попросите вернуться, отхиление про то, что у некоторых аналитиков, на вот серьезных, есть такие спрэчки, что ці Лукашенко, вот он в некой информационной бурбалцы, ці ён на самой справе чагосьці не ведае, калі он такое вот выказывае нейкие, ну, зусім неадэкватныя рэчы. А я на это, як чалавек, які, можа, трошки больш, чым за 5 гадоў, за 10 его ведаем мы з вами, то кажу, ну, это абсолютно, он просто так умее хлусіць, що нават людзей, которые ведаюць, да, ён хлусіць, гэта здзіўляе. Я нагадаю, як там умоўна вот з тым же, з той же гісторыі про Гітлера, калі он сказал, потом яшчэ сказал, а потом сказал, что это все не было. З той же в 95-м годзе, калі выгналі депутата Верховного Совета гвалтоўна со збіццём, і он в той же наступны дзень раніцай прыйшоў у Верховный Совет і кажа, мы вам сёння ж покажем кассету, где вы убачыце, что никто их не кранал, что они спокойно сами вышли гуськом, так сказать, их попросили, они вышли. И он кажа, сёння. Так есть хлусня, которая, вы праз 5 годов будете жить лепей. Это не хлусня, это такое пожидание. А коли человек хлусить, ведаючи, что вот сёння его кажа, и это вот невероятный такой уровень, которым людям просто не могут поверить. И коли Лукашенко заявляет там, вось, на своей нараде, что у меня там рейтинг больше, я перемог на выборах, некаторыя нават аналітыкі, можа его ёсць нейкія дадзеныя, якія ему не ведаем, можа его нейкая іншая, нет, он все ведае, можа его бурбалка, і ён не ведае нейкай інфармацыі, да все он ведае, просто так умее хлусіць. Паколькі я писал там интервью с социологами российскими, тоже Борисов, который, ну, не имел права мне говорить докладные лишбы, але ну, не для прессы говорил, якія это социологічныя службы, калі рабілі, прыблізна тыя ж самыя лічбы. Просто яны клаліся на стол Путину, и яны, умова была, что яны не будут публиковаться. Но зараз Москва решила публиковать. Вот мэта гэтага зліву. Да, это отказ на той же самую информационную войну. Вы там назвали ботоксом, ну, мы что можем? Не называем там Лукашенко нехорошими словами, а мы показываем на самой справе, які ў яго рэйтынг. Притым со спасылкой не на британскі там Chatham House и там не на неких невядомых яшчэ, а на самое, что в Беларуси можа выкликать у насельніцтва больше давер на российских социологов, притом ВЦИОМ, который державный там, не які-нибудь либерально оппозиционный. Виталь, але ці не
можа быть, ну тут я тут можа ў канспіралогію, але тым не менш, ці не можа быть я вас спыню, калі будете забегать, да, ці не можа быть гэта прыкметай таго, што вот такі зліў з такімі лічбамі, паглядзіце, у Лукашэнкі ніякага вот даверу сярод беларусаў няма, у Ціхановскай даверу значна больш да Ціхановскай і гэтак далей. Вось гэты закід на беларускае інфармацыйнае поле з аднаго боку і на расійскае таксама. З другога боку анансаванае ўжо інтэрв'ю Венедиктова на Эхо Москвы з Ціхановскай. Гэта пры тым, што апошнім годам фактычна ніяк нават так званыя ліберальныя расійскія СМІ ніякім чынам вот не звярталіся да тэмы беларускіх пратэстаў, тым больш не давалі магчымасць лідарам гэтых падзеяў у Беларусі выказацца сярод расійскіх СМІ. І тут на табе звесткі ад ВЦИОМа, інтэрв'ю на Эхо Москвы, чалавека, які там спакойна ўваходзіць у кабінет да Пуціна, Венедиктова. Ці не азначае гэта, што, можа быць, у Москве сапраўды ў Крамлі задумаліся пра нейкую змену стаўлення да беларускага рэжыма? Слухайте, ну про это 20 гадоў гавораць, так сказать. Ну, трэба вызначыць стратэгічныя рэчы. Безумоўна, Лукашенко як чалавек, напэўна, раздражняе Пуціна. Як палітык раздражняе многіх Крамлі. Вось. І ну, пра гэта сапраўды мы гаворым гадамі, і асабліва там пасля падзеяў у 20-м годзе, калі, в прынцыпе, выбарчая кампанія была на піку антырасійскім, вось, і не знаю, ці трэба смяцца мне просто прасцей цытаваць себе, паколькі я за сябе адказваю за свае словы. І была... Ну, правильно, чым ты горш за Чалага ў канцы? Нет, ну я маю на ўвазе, што працытаваць іншых таксама я часто люблю, але ну можна памыліцца. А вот ну весной 20-го года, калі многим аналитикам здавалось, что вот Москва развернулась и будет выступать супраць Лукашенки. Не, я в нескольких передачах и блогах писал, что не-не-не, они хотят его подергать, они хотят его потузать, они хотят его як мага больш вывести себе, каб як мага больш з яго весці віроўкі потым выпадку сваёй дапамогі. Але яны, канешне, будуць на яго баку падчас выбараў, ніякага, так сказать, не будзе паварота да нейкіх апозіцыйных кандыдатаў. Ну, я тады яшчэ не ведала, што будзе там Бабарыка і Цыпкала, это было ну, неяк в пачатку весны, там, в лютым. І Москва падтрымае Лукашенко, при этом будзе яго вот так інфармацыйна дабіваць, тузаць, дзёргаць, але не з мэтай яго скінуць, а з мэтай менавіта дабіцца ад яго найбольшых саступак у будучай палітыцы. Конечно, то, што было ў 20-м, ніхто не мог прадбачыць, вось, але сэнс тым, што стратэгічна, ну, паўтаруся, што ва многіх інтэрв'ю кажа мне ну, вельмі салідны Аркадзь Мошыс, палітолог Фінскага інстытута стратэгічных даследаванняў, то, што кажа, можа быць, не настолькі аналітычны, але вельмі публіцыстычны Леонид Радзіховскі, вось, прывожу расійскіх, ну і шмат, большасць, напэўна, нашых экспертаў, што стратэгічна, не гледзячы на свае там рысы характару, Лукашенко задавальняе Москву. І любая змена – гэта патэнцыйны хаос, патэнцыйная гульня з невядомым. Ці будзе, вот кажуць, вот наш любимый Арсений Севицкий любит эту тезу, да, что вот Москва все уже выбрала армянский вариант, Беларусь залежная от Москвы, але без Лукашенки. Ну, это як бы тэарэтычна, да? Але як это зрабіць? Любая, умоўна скажем, вот так кажуць, будзе парламенцкая дэмакратія, якой будзе даволі вялікая прамасковская фракцыя, там прарасейская, і так, маўляў, для Москвы будзе лепш. Чым лепш, калі можна гаварыць адным з чалавекам, на яго ціснуць, мець, магчыма, на яго нейкі нават кампрамат, мець яго фінансавай залежнасці. А любая, так сказать, ну, дэмакратыя, мало того, што она, ну, скажем, зараз ідэалагічна праціўна Кремлю, это ж таксама нельга адмяняць, это ж ну, просто такі аўтарытарны, ну, інтэрнацыянал Путін і Лукашенко, в его не шмат выходзіць, но в Европе і шмат, это ж ёсць і Путіну, каб Лукашенко сышоў у выніку народнага пратэста ні за што. В выніку нейкіх падкілімных інтрыгаў, да, это можа быць. Але каб ён саступіла пазіцыя, якая выступала на вуліцах, это Путіну просто тады такі прыклад для расейцаў. Вот все эти прычыны, якія дазваляюць Москве, прымушаюць трымацца з Лукашенко, а то, што зараз адбываюцца гэтыя, ну, інфармацыйныя
інфармацыйнай бітвы, конечно, гэта падвышэнне сваіх пазіцыяў на тых жа перамоваў. Мы так ударым, ты так ударыш. Вось это не значит, что ад гэтага удару Лукашенко рассыпецца, пачырванее, сыдзе в адстаўку. Ад таго, што не публікуюць лагічныя дадзеныя, попросіць прабачэння ў народа, скажа, что да, я разумею, я вас падманвал, на самой справе у меня всего 25%, і ты со страху і со звычки. І он такого ніколі не скажа. Таму гэта то, что на эхо Москвы Венедиктов, памятаете, в 21 годзе, калі мы все там ставили подписы под патрабаваннем, так сказать, Тихановскай о перамовах. І тады ж ён выдал мульку, что вось Менск афіцыйны пойдзе на перамовы з Тихановскай. Мне уже докладно вядома. Вось. Ну, может быть, ему было ведомо то, что Москва этого хочет. Але забыли спытать, засталося Ротшильда женить, засталося, Сарочка готова, засталося спытать у Ротшильда. Так и то, засталося спытать у Лукашенки. Нет, он не збирался идти. Мало что Венедиктов некие там просочки некие выдасть с Кремля, але Лукашенко их проигнорует. Мало что Венедиктов поговоры с Тихановской, ну да, все это заварусь, ну что от этого, так сказать, в реальной политике изменится. То есть фактично гэта интервью для аднаго з газпромаўскіх медыа, в прынцыпе можна сказаць, что умоўна ліберальная, умоўна незалежная, але тым не менш гэта ну не больш чым такая кпіна ізноў такую Лукашенко, типа ну что ты там, а вот мы тут с Тихановской, я нагадаю, думай, что тут за гэтым стаіць. Ты ну в 10-м годзе ты хросныя бацькі былі на 5 узроўняў вышэй кпины и информационный удар про Лукашенко. И все равно все закончилось замирением, и Лукашенко нашел, что сдать белорусское, тогда и вот вошел в это евроазийская супольность, союз, вот, как Москва на его не рыпалась. Завсёды знойдется Лукашенко чым, так сказать, еще больше сдать белорусского, больше суверенитета, еще нечто там спочатку трубу ржавую нібыта продал, хотя многие лечат, что это вельми важно. Белтрансгаз потом еще нечто, поступил в один, в другие, в третий. Вось только Москва пачынае напирать, и он сопротивляется, але выніку, да, штосьці такое, як ён лічыць, як ён нам представляе, незначнае здае, там центр ператвараецца в базу, вось. Ну, а гэты, ну, яшчэ далёка ад узроўня, там, які был раней, так что вот гэты кпіны, як вы правильно сказали, гэта, ну, раней не дазвалялі, там, супраць Лукашэнкі нельга нічого сказаць было, там. А теперь дозволить, ну, можа нават Салавёў пару перадач зробіць, не то, что там Венедиктов. Ну, дозволить. Незадавальненнем это зробіць, ім же, так сказать, нічога, хоть в очи там, они скажут «Божья роса». Скажут завтра говорить про Лукашенко кепска, они будут с тем же энергией, Соловьев будет говорить, какие этот продажный, Россию не любит на самой справе, он заходний агент. Ну, коли это дозволить, это не проблема для их. Наши гледачы, пачуўшы пра інтэрв'ю эху Москвы Тихановскай, хвалююцца. Галоўнае, каб Святлана не ехала ў маскоўскую студыю, а Венедиктов гатовы ехаць у Вільнюс. Паводле маёй інфармацыі, размова будзе ў запісу. Святлана застанецца ў Вільні, а Венедиктов у Москве. Запіс будзе сёння. Праз Zoom пакажуць гэта ўсё ці агучаць на Рэха Москвы ў чацверг. Такая вось ситуация, так что не хвалюйтеся. Максим пытается, ці чакаць ад Тихановской сенсацыі у эфиры Рэха Москвы, ці ўсё будзе стэрыльна? Ну, а якой вот теоретично может быть сенсация? Что он объявит себя обранным кіраўніком и возьмет себе полномочия? Нет, этого давно. Чамусьці, ну, вот паводле люди... следчага камітэта яна ўжо ўзяла. Да, паводле... Чамусьці люди, ну вот, люди жывуць, там кожны дзень могуць нешта заяўляць, а потым іншыя чамусьці чакаюць менавіта, ну, для нейкай нагоды. Вот інтэрв'ю з кімсьці. Ну, я яшчэ раз повторюся, наколькі я это не лічу ввогуле важным фактарам у ну, беларускай палітыцы, беларускай вот это інтэрв'ю. Это вот, ну, жаданне, ну, там, адной з вежаў Кремля, вот газпромаўскай вежы. Чапнуць Лукашэнкі, я нагадаю, яны прыглынулі фактычны захоп этого банку, Белгазпромбанк, які вызначалі Бабарыка, а тут некое интервью, ну, то бок это зусім не той укус, который, ну, может быть чымсьці страшны для Лукашэнкі. Притым, ну, давайте, может быть, вот мы, калі жылі в конце 80-х яшчэ, калі пачыналась перабудова, и некое новое слово, все хапали люди там, нейкі чалавек казал штосьці антисоветскае, гэта перадавалось там за ўсусна, чытаў там, чытаў гэтым. Зараз мы живем в информацыйным грамадстве, где
полна сялякай інфармацыі, дзе не тое, што людзі чагосьці прагнуць, а ну палітычныя лідары весь час нешта выказваюцца, і часам это не знаходзіць водгуку людзей. Маецца на ўвазе, ну, Ціхановская дае інтэрв'ю беларускім СМІ, там, ці Белсату, ці Еўрарадыё, ці Свабодзе, умоўна скажем, даволі часта. Што можа змяніцца, калі яна дасць інтэрв'ю вось Эху Москвы? Да, мяне таксама здзіўляюць пастаянна гэта вот на Эхо Москвы, то да. А на Белсаце, на расейцы Еўрарадыё, памяняюць на нейкае Свабодзе. стаўленне да Лукашэнкі пасля ўсяго збіцця, пасля таго, што яны бачылі смерці. Я помню, пісала яшчэ пра гэта в верасні ці ў кастрычніку, калі была сацыялогія, і там штосьці 45% за Лукашэнку, то 27% ці 25% за пратэстоўцаў, астатнія не вызначылись. Што яшчэ трэба? Каб ён там в жывым эфіры забіл каго-нибудь з сваіх апанентаў ці згвалціл кагосьці, каб РН памянялі, не памяняюць яны, таму што ў іх ёсць разуменне не таго, што вот у гэтай публікі, якая за Лукашенко, якая слухае Салав'ёва, умоўна скажем, у іх ёсць разуменне не таму, хто-то мае рацыю, хтосьці за справядлівасць, хтосьці мае права ці не. У іх только вот за Расію ці не. Вот пакуль Лукашенко даказвае ім, што ён за Расію, яны будуць любіць, хоць ён будзе што заўгодна рабіць, хоць забіваць жывым эфіры. А калі ён хоць будзе ідэальным, там помесь, не ведаю, Хрыста, всіх святых людзей, але пры этом будзе супраць Расіі, яны его не будуць сабіць. Вот у іх адно вызначэнне зараз да палітычных лідараў. Віталь, на заканчэнне хацелася б яшчэ одну тэму закрануць, гэта абвешчанай нібыта агульнанацыянальнай забастоўкі з 1 Можа, не краналі бы, а? Не, туш, давайте. Ваше меркаванне, ці не паспяшаўся? Колькі у нас хвілін? 4. Ого. Маловато? Я могу в одну уложиться. Ну, давайте спачатку, каб адразу не гаварыць нешта непрыемнае, спачатку патэнцыйныя, ну, скажем, патэнцыйныя не то што плюсы, а патэнцыйныя рэчы, якія могуць паспрыяць. Перш за ўсё, безумоўна, мы ведаем, сітуацыя эканамічная пагаршаецца. В кои-то векі 2 месяца запар знізіўся афіцыйны заробак, толькі намінальны. Пры тым, што ёсць інфляцыя, рэальна ён знізіўся яшчэ больш. Гэтыя прадпрыемствы дзяржаўныя флагманы, яны в вялікай дзірцы, скажем мякка. Недавно было паведамленне, што міністэрства, ну фактычна бюджэт праз міністэрства эканомікі там взяў на сябе даўгі БМЗ, беларускага металургічнага завода, каля $600 мільёнаў. Это наш бюджет весь, там 10 мільярдаў $. Это дикая лічба, 25 мільярдаў рублёў. Вось. І ёсць па некаторых дадзеных там даўгі там Белаза каля мільярда. Я спрабаваў з эканамістамі эту лічбу праверыць, ніхто мне не решился ее пацвердзіць, але вот паколькі там вельмі розныя методыкі вылічэння. Вот гэта эканамічная ситуація кепская. Людзі абураныя. Людзі абураныя і стаўленнем да іх. Адміністрацыя, якой зараз асабліва так распаўсюджваецца ў сувязі з усёй такой сітуацыяй у краіне, стаўленнем да людзей і канкрэтнымі вот этими эканамічнымі праблемамі. Гэта і трэцяе, што мы ніхто не ведалі, што адбудзецца, да, ў жніўні 20-го. То ўсё можа быць. Вот это вот адзіныя, на маю думку, аргументы, якія могуць быць на карысць страйку. Астатнія аргументы супраць. Ну, па-перш, ўсё это магутныя рэпрэсіі, якія самі па сябе в цэлым грамадстве, людзі бачаць якой атмасферы, за што людзей хапаюць. І плюс в рабочым руху некалькі тыдняў назад мы памятаем, як хапалі актывістаў рабочего руху просто не за нейкія канкрэтныя дзеянні, а просто за прыналежнасць да гэтага рабочего руху. Прыходзілі кватэры, сажалі на суткі под надуманым предлогам просто за то, што яны былі в этом рабочем руху і выказвалі за страйк. Гэта вось першы самы галоўны. Другі аргумент, таксама даволі важны, калі людзі выйшлі сотнямі тысяч на вуліцы ў жніўні 20-го, іх было меркаванне, неважна, ілюзія ці надзея пра тое, што гэта можа нешта змяніць, што вот это той момант гістарычны, акно магчымасцяў, па-навуковаму кажучы, там по-наукому кажучы, кропка біфуркацыі, ну, той момант, калі можа... Зараз вот людзі, калі ім кажуць арганізатары страйку 2 тыдні не папрацуе, мы не папрацуем, рэжым падзе, мало хто этому верыць. Мало хто бачыць тут лагічныя сувязі, чаму рэжым падзе, калі нават заводы спыняцца. Мало хто бачыць перспектывы, што вот мы выйдзем, рызыка вялікая, а патэнцыйны выйгрыш, вот людзі не бачаць, матывацыі не бачаць, калі мы выйдзем, што гэта адбудзецца. Ну і плюс трэці пункт, вот гэтай, ну, далучыліся, ну, не то, што традыцыйна, не буду говорить, но в дадзеным выпадку это ёсць раздоры паміж рознымі
галінамі рабочего руху, адны за, другі супраць, і як чалавеку разабрацца, хто мае рацыю, няма адзінства, гэта таксама трэці вялікі мінус. Ну что ж, будем спадзявацца, что нейкім чынам паспрабуем разобрацца, прынамсі вось у гэтым моманце. О 17 гадзіне по беларускім часе ў студыі Еўрарадыё будзе лідар рабочага руху Рававы. Паговорым з ім, чаму яны так вось выступ не падтрымалі беларускае аб'яднанне рабочых Сергея Дылеўскага гэтым памкненні арганізаваць агульнанацыянальны страйк. На жаль, Сергей Дылеўскі спачатку пагадзіўся, а потым адмовіўся ад эфіру, так што маем, то маем, абмяркуем як зможам. Дзякуй вялікі. Віталь Цыганкоў, Зміцер Лукашук былі з вами у эфіры Еўрарадыё. Слухайце і глядзіце нас.